Гучна і ярка удзельнікі маладзёжнага марафону 75 з'явіліся ў Брэсце. Яны наведваюць гарады Беларусі, каб ізноў згадаць вялікі подзвіг абаронцаў нашай краіны. Я участвовал в марафоне 5 лет назад на поезде Победы. Важно помнить историю для того, чтобы не совершать ошибки в будущем. И поэтому мы как бы должны всегда чтить и понимать, что происходило в нашей стране и вообще в мире. Ну, когда надеваешь форму, на самом деле, прям как будто в машине времени перемещаешься куда-то в те времена и прям чувствуешь, что ты часть этого движения, часть этой великой победы. Для сцен цытадэлі удзельнікі марафону арганізавалі канцэрт. У праграме песні ваенных часоў, сярод выканаўцаў і Аляксандр Заўгародні. Хлопец ужо прымаў удзел у акцыі 10 гадоў таму. Вырашыў падтрымаць ініцыятыву і сёлета. Каждый гражданин, каждый человек должен помнить и помнить о том, какой подвиг совершили для нас наши деды. У нас, наверное, у каждого в семье есть такая история. У меня и дедушка, и бабушка тоже принимали участие в боевых действиях. Бабушка у меня была в партизанском отряде здесь, в Беларуси, кстати, недалеко от Бреста. Вот, дедушка воевал на украинском фронте. Брастаўчанам прапанавалі наведаць перасоўную экспазіцыю, у якой этапы вызвалення нашай краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Размясцілася тут і мабільная фоталабараторыя. З яе дапамогай будзе створаны фотаальбом «Беларусь памятае». 75 лет освобождения Беларуси в этом году мы празднуем, и Беларусь помнит каждого своего героя. И во время шествия марафона мы собираем фотографии тех героев, которые отстояли наше мирное небо. Также мы призываем всех жителей нашей страны активно принимать участие, приносить фотографии своих дедов, прадедов. Эти фотографии все войдут в национальный альбом «Родные лица Победы». Сярод першых, хто прыйшоў з фотаздымкамі сямейнага архіва, Вера Асмалоўская. Брастаўчанка прынесла дакументы, ваенны білет і ўзнагароды свайго бацькі. У часы Вялікай Айчыннай вайны ён быў сапёрам, а для таго, каб трапіць на фронт, юнак нават дадаў сабе 2 гады. Мне очень бы хотелось, чтобы память о нем была в истории нашей страны. Он очень мало говорил о войне. Единственное, что мы знаем, это то, что он прошел школу минера и во время войны работал сапером и минером. И мы в детстве часто задавали ему вопрос, почему вот прошел всю войну и не было никакого ранения ни разу. Он всегда говорил, что это настолько опасная профессия, что можно было либо выжить, либо погибнуть. Створаны альбом перададуць у музей Вялікай Айчыннай вайны як рэспубліканскае палотнішча «Беларусь памятае», на якім 478 ласкутоў з нанесённымі імёнамі герояў Савецкага Саюза і поўных кавалераў ордэна Славы, беларусаў і ураджэнцаў Беларусі. Удзельнікі маладзёжнага марафону склалі кветкі да вечнага агню, а таксама сустрэліся з ветэранамі і прадстаўнікамі ўлады падчас адкрытага дыялогу. Наступны горад акцыі — Пружаны. Завершыцца марафон у сталіцы 3 ліпеня. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».